Агульная памяць і адзіная спадчына. Афіцыйныя святочныя мерапрыемствы, прысвечаныя Дню яднання народаў Беларусі і Расіі, распачаліся з мітынга на плошчы Працы. Кіраўніцтва Гомельшчыны і прадстаўнікі дэлегацыі Бранскай вобласці разам усклалі кветкі да брацкай магілы савецкіх воінаў і падпольшчыкаў. Гістарычная памяць агульная, а гонар за гераічнае мінулае назаўжды непарыўна звязвае нашы народы. У грамадскім культурным цэнтры творчыя выставы і ўзоры прадукцыі прадпрыемствам Гомельшчыны. Расійскія партнёры і сябры ёсць амаль ва ўсіх працоўных калектываў, ад прамысловых і сельскагаспадарчых да творчых. Вы знаете, есть такой лагерь «Родник славянской дружбы». И через год мы едем, сначала мы едем на Брянскую сторону, а потом Брянск приезжает к нам. Вы знаете, эта дружба уже длится в течение 15 лет, и в этом году мы надеемся, что мы опять упадем на Брянщину. На протяжении 30 лет мы дружим с нашим братским народом. Вместе работаем в агропромышленном комплексе, где совместно делаем проекты определенные, друг друга передаем опыт по выращиванию зерновых культур, кормовых корнеплодов. Для Гомельскай вобласці Расія стратэгічны партнёр. Узаемадзеянне на рэгіянальным узроўні дынамічна і эфектыўнае. Гомельскім аблвыканкамам заключана 28 двухбаковых дакументаў аб супрацоўніцтве з расійскімі рэгіёнамі. В этом году мы отмечаем особую, знаковую дату – 30-летие договора об образовании сообщества Беларуси и России. Именно он стал тем фундаментом, на котором выросло прочное, жизнеспособное, проверенное временем и делами союзное государство. Сотрудничество Гомельской области с регионами России – это живая, динамичная система. Подписаны десятки соглашений, реализуются совместные проекты, проходят регулярные встречи, визиты, форумы. Беларусь і Расія – два народы, звязаныя агульнай гісторыяй, верай, культурай і адзіным разуменнем таго, што такое справядлівасць, подзвіг і ўзаемадапамога. Гэта магутны падмурак, які дазваляе пашыраць эканамічныя сувязі, умасоўваць гуманітарнае і культурнае супрацоўніцтва. Владислава Галабокіна, Валерый Хапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».